Падчас гэтых спаткання катэхезы хацелася данесці да моладзі думку таго, што нават у цяжкія хвіліны, моманты жыцця Бог дае нам сілы, каб мы здолелі перажыць, перадолець гэтай цяжкасці. І таксама гледзячы на постаць Марыі, калі былі гэтыя моманты выпрабавання цяжкасці, калі яна і страціла Езуса Хрыста ў святыні, калі яны павінны былі ўцякаць у Егіпет, калі асабліва яна глядзела на смерць Езуса Хрыста на крыжы і трымала ў сваіх руках мёртвае цела свайго сына. Вось у гэтыя цяжкія моманты, калі на самай справе вельмі балюча быць верным Богу, таму што у гэтыя хвіліны заўсёды з'яўляецца такая спакуса, што Бог пра нас забыў, Бог пра мяне не памятае, Бог хоча для мяне гэтых цяжкасцяў, таму я лепей не буду да Бога звяртацца, не буду маліцца, таму што няма гэтага сэнсу. І на самай справе, калі чалавек здолее у гэтай цяжкія хвіліны выстаяць, то пасля гэта прынясе ў ягоным жыцці плён, а па-другое, ён таксама можа дапамагчы другому чалавеку. Бо калі я перадолеваю нейкія цяжкасці, то я маю ўжо нейкі вопыт, каб дапамагчы бліжняму. Бо і постаці святых, асабліва постаць Марыі, вучыць нас, як жыць. Касцёл для нас гэта ставіць, і таксама, каб мы былі прыкладам для другіх людзей. Я лічу, што прыкладам цярпення для нас з'яўляецца Марыя, якая з пакорай цярпела ўсе тыя цяжкасці, якія Бог ёй даваў. Бог дае нам гэтыя цяжкасці ўсе, каб мы станавіліся лепшымі. І ён ніколі не дасць нам тое, што мы не зможам вытрымаць. І за ўсе цяжкасці трэба абавязкова дзякаваць. Наверное, самая главная мысль, которую я запомнил с этой конференции, именно с этой темы, хотелось бы подчеркнуть то, что мы должны переносить все тяготы жизни с терпением, потому что именно плохие моменты нам помогают почувствовать потом вкус приятностей каких-то, и именно через эти моменты мы потом можем действительно получить какой-то жизненный опыт, и потом людям будет проще нас понимать, и нам будет проще что-то объяснить человеку и помочь в трудных моментах. И таким образом мы можем даже привести человека в веру, в костел. Допустим, пилигримки. Мы каждый год ходим в пилигримки, и когда идешь, все время возникают какие-то трудности, неприятные моменты, нюансы, но когда ты приходишь, ты чувствуешь этот вкус победы, что ты дошел, это так приятно, это, я не знаю, и ты потом просто хочешь прославлять Бога, ты хочешь идти за Ним, хочешь даже других людей призывать к этому, это настолько классно, настолько приятно, что вам даже слова не передать.